Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вось адкажыце, вам падабаецца вечар? Мне вельмі. Усе справы ўжо зроблены, можна нікуды не спяшацца, спакойна пагуляць, пачытаць ці проста паразмаўляць. Салют, Рыся, прывітанне, сябры. Добрый вечар, Яночка. А куды ты так спяшаешся, Рмал? Ты як куды? На калыханку? Перадача ж пачалася ўжо. Толькі-толькі. Не хвалюся, ты амаль не спазнілася. Вось і добра. Так, сябры, зараз мы з вами будзем верш на памяць вучыць. Я вам яго прачытаю, толькі слухайце вельмі уважліва, бо я прачытаю верш усяго 2 разы, а потым вы яго паўторыце. Зразумела? Яночка, што ты такое прыдумала? Навошта дзеткам менавіта зараз верш вучыць? І чаму яны павінны зрабіць гэта так хутка? Рыся, ну як ты не разумееш? У нас кожны дзень столькі спраў, і заняткі, і гурткі, і домашнія заданні. Ой, калі рабіць усё павольна, нічога паспяваць не будзеш. Так, Рыся, не перашкаджай, мы пачынаем вучыць верш. Ой, ой-ой-ой! Маў, што здарылася, Яночка? Загаварылася я з табой, Рыся. І час, за які мы з дзеткамі павінны былі вывучыць верш, ужо выйшаў. Мне трэба бегчы. Куды, Яночка? У мяне зараз па плане дапамагчы надзейцы. Яна збіраецца на сняданак спячы пірог для ўсіх нас. І я абяцала ёй дапамагчы. Ой, усё, я пабегла. Ой. Нейкая Яна сёння дзіўная. Прывітанне, Рыся. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Тимофей. Рыся, нешта здарылася з нашай Янай. Яна так паляцела, ледзь з ног мяне не збіла. Нават не павіталася. Тимофей, мы з гледачамі і самі нічога не зразумелі. Толькі тое, што Яна чамусьці вельмі спяшалася. То верш пачала з дзеткамі вучыць, то пра нейкія планы гаварыла, а зараз пабегла надзейцы дапамагаць пірог пячы. Яначка, яшчэ рана пірог здымаць. Ён жа не дапёкся. Нельга так спяшацца. І чаму ён так не хутка пячэцца? У мяне больш няма часу чакаць. Дык бяжы, калі часу няма. Ты мне ўжо дапамагла. Дзякуй. Ой. О, прывітанне, Яночка. Ды бачыліся, здаецца. Бачыліся, вядома, але павітацца не паспелі. Ты ж некуды так спяшалася. Спяшалася, бо ў мяне безліч спраў. Дарэчы, а што гэта вы з Рысі без справы сядзіце? Мол, а што мы павінны рабіць? Як што? Скласці план і па плане дзейнічаць, вучыцца, трэніравацца, рабіць што заўгодна. Галоўнае, ні хвіліны не заставацца без справы. Яночка, а з чаго ты так вырашыла? Бо я хачу паспець усё зрабіць. Мол, цікава, і што ты ўжо паспела? Спачатку на заняткі хадзіла. Ну і як? Цікава было? Пра што ты там даведалася? Пра тое, што не варта гультаяваць і марнаваць час. Вось я і зразумела. Кожную хвіліну павінна чымсьці займацца. А што было потым? Больш я настаўніцу, шчыра кажучы, амаль не слухала, бо складала план сваіх спраў. Атрымалася? Я лічыла так. Усё ў план, здаецца, уціснула. І астатні твой дзень, Яночка, прайшоў па плане? Я сапраўды старалася прытрымлівацца яго. Але напэўна, я недастаткова працавітая. О, чаму ты так вырашыла, Яночка? Бо я нічога не паспела. Толькі пачала рабіць дамашнія заданні, час скончыўся, і трэба было размінацца. Размінку сваю звыклую зрабіць таксама не паспела, бо трэба было вучыцца гузікі прышываць. І так з усімі астатнімі справамі. І верш з дзеткамі ты не вывучыла, і пірог з надзейкай не дапякла. А яшчэ, напэўна, вельмі стамілася, так, Яночка? Стамілася? Ды я проста з лап валюся. Ніколі ў жыцці так не стамлялася. А вынікі дзе? І што мне зараз рабіць? Не засмучацца. Як жа мне не засмучацца, калі я такая няўдачніца? Мол, Яночка, гэта няправда.
Ты вельмі таленавітая і старанная дзяўчынка. Тады чаму ў мяне нічога не атрымалася? Таму, Яна, што на адзін дзень ты запланавала столькі спраў, колькі ніхто б не паспеў зрабіць. Вы так лічыце? Румаў, вядома. Проста ў наступны раз табе трэба планаваць на адзін дзень толькі тое, што дакладна паспееш зрабіць. Угу. На кожную справу, асабліва на незнаёмую, неабходна адводзіць дастаткова часу, Румаў. А каб даведацца, колькі часу займае тая ці іншая справа, можна спытацца ў дарослых ці ў сяброў. І тады ў мяне ўсё атрымаецца? Не сумнявайся, абавязкова. Толькі не забудзься, Яна, акрамя заняткаў, запланаваць яшчэ час на адпачынак. А адпачываць і марнаваць час не адно і тое ж? Зусім не. Калі ты не будзеш адпачываць, ты будзеш стамляцца, і справы не будуць атрымлівацца. Сябры мае, вялікі дзякуй, што вы мне дапамаглі. Цяпер я ведаю, як складаць план спраў. Румаў, але, думаю, яшчэ адзін пункт твайго плану мы паспеем сёння выканаць, Яначка. А, ты гаворыш пра мультфільм, Рыся? Сапраўды, прагляд мульціка у мяне ў планах ёсць. Тады давайте глядзець. Мультик скончыўся. А зараз па плане? Ісці мыць тварыкі. Чысціць зубкі і адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Румаў. Дабраныч, сябры. Да пабачэння. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.